Гэта ж база. Гэта типа челлендж? Ой, ой, матка боска. Колькі яшчэ? Калісьці для мяне алімпійскі медаль быў нечым топ-топ-топ, і калі чалавек там алімпійскі чэмпіён, ці прызёр, ці нават удзельнік, гэта такі, як быццам бы Бог. Зараз не. Такі, я разумею, што лепш быць нармалёвым чалавекам, звычайным, там, не алімпійскім чэмпіёнам, але з нармалёвымі прынцыпамі, здаровымі такімі чалавечымі, як чалавек быць, чым чэмпіёнам свету, але быць гаўном і падтрымліваць вайну. Радиков, что коли отрывается. Ой. О, нормалево. Хопить. О, дякую. Nie masz strachu? Bo jestem gimnastą. Jesteś gimnastą? Так. Коли спитають, чим ти займаєшся, такі, ну я у цирку працюю, я не кажу, що Дюсселе. Такі, вау, цирк цікаво, а в яким цирку? І потім, коли я вже кажу, що я у Дюсселе, люди такі, вау, це так круто. Гэта ўсё один будынак, гэты велізарны, я назваю яго завод па выпрацоўніцтву цырка Дюсселе. Зал, гэта сэрца, ўсё адбываецца ў гэтым велізарным будынку. Сардэчна запрашаем у пакой артыстаў цырка Дюсселе. Заўсёды я вывешваю сцягі свае, гэта прапар, сцяг Украіны. Я падтрымліваю Украіну з самага пачатку паўнамаштабнай вайны. Цяжка, конечно, пра гэта расказваць. І гэты сцяг я важу зараз заўсёды з сабою. Свой родны сцяг, гэта наш нацыянальны сцяг Пагоня. Гэта маё месца, я называю яго для прапаганды, гэта маё месца сувязі з Захадам. А так, просто гэта працоўнае месца, я інтарэсуюся з відэаз'ёмкамі, монтажом таксама, і накупіў сабе тут розных абсталяванняў, дрон купіў. Звязваюся з сябрамі таксама, размаўляю і просто працую. Вось такое працоўнае маё месца. Але шмат выпадкаў, калі моцныя спартсмены, ім цяжка было ў цырку, таму што гэта па-рознаму адрозніваецца цырк і спорт. У спорце ты тренируешься 2 месяцы, і у тебе спаборніцтвы там раз на месяц, раз на 2 месяцы. У цырку у тебе тренировка раз у тыдзень, 5 дзён альбо 6, там, в залежнасці колькі шоу у тебе выступленне. Ніжэй, вышэй. Калі я адказаў свайму сябру, і ён потым даслаў гэта паведамленне запашнаму, які абвінаваціў мяне у нацизме, нават захавалася гэта паведамленне. Запашны. Привет, ушлепок. Я прослушал твое сообщение. Интернетовским войскам слава. Слава Украине, интернетовским войскам слава. Я вижу, что ты очень смелый в интернете, но надеюсь, что твоя любовь к родине, ты же теперь на украинский язык перешел, перейдет в реальную помощь стране. Давай, родной, в окопы с автоматом, а то вот это все родину защищать в интернете и передать Запашному там что-то могут только такие ушлепки, как ты, трусы. Наш разговор закончен. Больше не буду ни слушать, ничего. Наберешься смелости когда-нибудь подойти и сказать мне что-то в лицо, я буду только рад. Посмотрим, успеешь ли договорить. Пока. Слухай, у меня нема гэтых флешбекаў пра бусики.
яны былі, калі я пераехаў першыя там месяцы. Слухай, ну пра затрыманне так, мяне нармалёва так памялі. Спачатку паставілі на каленях. Гэта быў такі, я думаю, самы моцны для мяне удар, таму што я хоць не зэкеты там на калені перед мусарамі не стану, але блин, гэта было вельмі крыўна. Нават не тое, што яны там білі мяне, а нават тое, што проста паставілі на калені, прыклалі там гэта зброя была, бо сказалі, калі нешта рушышся, то мы прастрэлім табе там калені. Паклалі таксама тварам у траву, нельга было нават галаву падняць. І ты проста ляжыш, і такі знянацку ты не чакаеш, і проста табе прылятае па спіне дубінамі так. Раз, два. І ось такіх у мяне было 2 альбо 3 разы, калі ты не чакаеш, і табе гэтымі дубінамі. Блин, шчыра кажуць, я думаў, што я альбо у парткі накладу, альбо абассуся. Яны, карацей, насалоджваюцца такім сваёй уладай. Гаўно гэта. Гэта хлопчыкі, якія кантралююць, напэўна, польска для палякаў. Зыркаюць. Смотри, факт показал мне. Сыкло, ох ты, матка боска. Яны такія, десятером такія смелыя. Дзедуля у меня поляк, таму гэта вельмі спрашчае мне жыццё. Я беларус, чыста беларус. Я заўсёды буду беларусам, які у меня там не былі грамадзянствы, на якіх бы мовах я бы не размаўляў. Я як быў беларусам, так я застануся. І тут зноў прылятае мне. Дружище, так ты, оказывается, в Польше сидишь. Это ты такой смелый, потому что далеко и за границей. Представляешь, как ты плевал на собственную страну, что ты на украинском языке кому-то там передаешь, а сам сыкло сидишь за границей. Боже, как тебе не стыдно в глаза своим родителям смотреть? Как не стыдно смотреть будет твоему деду в глаза, который деды воевали до Берлина в свое время дошел, который защищал родину. А ты, сыкло, оказывается, в Польше уже. Боже мой, блин, я только время с тобой потерял. Пока, ушлепок. Калі параўнаць заробкі з працай гімнаста, напрыклад, Беларусі, то алімпійскі чэмпіён не будзе атрымліваць столькі, сколькі артыст Цырку дю Солей. Нам шмат чаго аплочваецца, у нас страховка, нам нават парикмахер аплочваецца. Хаця стрыгчыся таксама мы павінны так, як яны нам кажуць, менавіта пад шоу. Вось так як я пастрыгся, так нельга. Но яны адрастуць яшчэ да прыезду ў Аўстралію. Вось. А ўвогуле у нас павінны ў хлопцаў усіх быць шоу длинныя волосы. У мяне ж былі длинныя волосы таксама. У меня шкарпэткі, дарэчы, таксама з пагоняй. Жырандоля вельмі цікавая вісіць. Гэта жырандоля ў маім шоу. Таксама яна вісіць, і на іх дзяўчыны ў нас калыхаюцца і робяць трукі. Гэта такі дакладны арыгінал з нашага шоу. Чакаю ліфт, зараз ён уедзе. Я не вельмі з ім спілкуюся, гэтым хлопцам. Давай з'язджай ужо. Я з людзьмі адразаю кантакты, калі яны мае не супадаюць, асабліва палітычныя погляды альбо прынцыпы. Гэта можа некая псіхалагічная адсылка да майго дзяцінства там з трэнерам, бо і менавіта калі ўжо справа датычыцца вайны, ведаеш, калі палітка, мы там розных меркаванняў, там ты кансерватар, ты дэмакрат, окей, мы можам, але калі ўжо пачалася вайна і калі тут гінуць людзі, ўсё, для мяне гэта людзі апасныя, яны небяспечныя, гэтыя людзі, бо да бойкі ўжо магло дайсці. Przepraszam, a czy mogę zapytać, co się dzieje? Był tutaj dzisiaj marsz przeciwko nielegalnej migracji. Przeciwko był pod Pałacem Kultury i Nauki i oni tutaj przeszli, a tu była taka mała kontrmanifestacja. A, okej, kontrmanifestacja. Lewicowa. A to teraz wszystko się skończyło? Tak. A, okej. Dziękuję. Cześć. Пригожа дзяўчына, служыць.
Слухай, цікава, да, што праходзіць адначасова 2 мітынга супраць мігрантаў і за мігрантаў. І ўсё гэта ахоўваецца праваахоўнымі органамі. Але ўсё роўна да іх, і от я гляджу, я ніколі не сутыкаўся з польскай паліцыяй. І я не ведаю, як да іх ставіцца, бо да беларускай паліцыі я стаўлюся як да... Ой, нельга выкарыстоўваць такія словы. А ты заўважыў цікавую такую штуку, што канадцы заўсёды выбачаюцца? Sorry, у іх такая канадская фішка. Гэта жаночы міжнародны турнір. Нешта я паблытаў, я думаў, што тут і хлопцы, і дзяўчына, але дзяўчын таксама цікава паназіраць. Матка боска, маскот ведае, куды ісці, а гэта хто на ўваходзе. О, з канадскай зборнай вельмі моцны гімнаст. Thank you very much. Je la connais, elle. Вельмі складаная гімнастыка зараз. Яна ўсё расце, я ўжо думаю, калі будзе дзесьці стоп. Няма стопа. Дарэчы, Цирк дю Солей, ён жа супрацоўнічае з міжнароднай федэрацыяй гімнастыкі і з іншымі федэрацыямі. Тут зараз прысутнічае агент з Цирка дю Солей. Это просто штосьці з чымсьці. Все, олімпійська чемпіонка 24-го года і чемпіонка свету. Моц. Было цяжка гэта само знаходжанне ў гэтай камеры, калі я як, па-першае, спартовец прывык заўсёды трэніравацца, двігацца шмат, хадзіць. Быў двухпавярховы ложак, ты калі ляжыш, ты такі бярэшся за верх другога паверха і нагамі іншымі таксама цепляешься і пацягваешься ў такой позе. А ты хочаш спаць, ты не можаш спаць. А днём табе нельга нават сядзець там. Сядзець ты, можа, неяк можаш, але ты не можаш спаць. Калі ты замыкаеш, заплюшчваеш вочы, то адразу цябе альбо будзяць, альбо выводзяць. У нас так выводзілі і там херачілі там хлопца. У нас не было там зубных щотак. Гэта самае, вось, што мне патрэбна было, это зубная щотка. Я не кажу там ужо пра нават інфармацыю, просто зубы пачысціць. І там змяніць трусы свае. З беларускай музыкі я слухаю пад настрой. І калі я трэніруюся, мне патрэбна такая матывуючая музыка. І гэта Брутто. Апошні час дзецюкі. Блін, дзецюкі, я просто не ведаю, чаму я іх не ведаў. Я мару наведаць канцэрт дзецюкоў. Калі мне штосьці там пад расцяжачку трэба, то гэта Паліна Рэспубліка можа быць. Можа быць некаторыя песні Джей Морс. Калі штосьці такое пад музло, кшталту дэнса, то Іва Саціва. І апошні час прикольны Пава. Я не ведаю, ці то хлопец, ці то гурт. І Кріві. Там дзяўчыны спяваюць, яны такі спалучаюць сучасную музыку з этнамузыкай. Блін, кайф. Цирк дю Солей заснаваны ў 1984 годзе. Для мяне гэта таксама такі цікавы момант, бо я люблю Джорджа Оруэлла, яго творы, і 1984 для мяне такія цікавыя цифры. Тое, што ты чытаў у Оруэлла, тое зараз адбываецца ў нас. Прывітанчкі. Прывітанчкі. Кажуць, вы знакамітасць. О, гэта ў мяне, я чытаў на расійскай, на беларускай і на польскай ёсць. Так, у меня руки чистые? Чистые. Я замовіў трылогію Валадара Пярсцёнкаў і кнігу Сашы Філіпін «Матка боска». Міжнародны злачынец. Зенон Станіславович, Клінтон, Шушкевіч. Вось гэта кайф. Я калі гляджу гэтыя кадры,
У 96-м годзе, калі кулялі гэтыя ментаўскія машыны, мяне гэта матывуе. У тым годзе я адчуў, што я легальна па законе магу паспрабаваць змяніць гэта быдлакіраўніцтва. Ну, я такі быў наіўны, думаў, што проста плясканнем у далоні і проста выхадам на пратэст можна штосьці змяніць. Не кожны смелы і пойдзе супраць сістэмы. Не кожны гатовы эміграваць. Але я ведаю, што і такія рызыкавалі, пераязджалі і не палічылі страшным казаць гэта, палічылі больш годным смелыя такія учынкі. За іх у мяне вельмі вялікі гонар, да іх вялікая павага, а для гэтых маўчуноў нічога. Некая такая якасць. Не? XL. Это вельмі вялікі памер. Мессі, хадзіў у Майамі, шукаў, хацеў таксама набыць сябе там Інтэр. Я не фанат Інтэра і не фанат Мессі. Але хожу, шукаю, і ў іх няма нават, я не бачу без прозвішчаў. Толькі Мессі. Мне гэта так адталквае, У мяне ёсць сцяг Украіны з аўтографам Сергея Краўцова. Пакуль што адзіны подпіс на сцягі Украіны, але было вельмі прыемна паразмаўляць і вельмі круто было проста пачуць чалавека, які там з Мессі гуляе, і пабачыць гульню, дарэчы. Я ўвогуле не туповы спартсмен. Я думаю, што я ніколі не хацеў быць спартсменам у такім уяўленні, як там некаторыя, я там буду прафесійным спартсменам. Мне вельмі падабалася вучыцца, мне навука вельмі падабалася, асабліва мовы. Я ведаю 5 моваў. Гэта расейская, беларуская, украінская, ангельская, польская, іспанская. 6. У цырку дю Салей не забароненыя палітычныя погляды. Забаронена толькі цкаванне па палітычных, рэлігійных і гендерных сексуальных прызнаках. Калі ты ў адкрытую будзеш казаць, нават я там буду казаць там на расейца, абразы, то гэта можа быць як мінімум ліст альбо звальненне. У кожным шоу вісяць сцягі краін-удзельніц. І у нашым шоу не вісіць, таму што я пашоў, я кажу, я не магу трэніравацца, я адчуваю сябе дрэнна, небяспечна, псіхалагічны стан мой пагаршаецца, калі я бачу расійскі гэты сцяг, і калі я бачу беларускі таксама, гэта чырвона-зялёны, таму што мяне гвалтавалі пад гэтым сцягам, не толькі мяне, зараз гвалтуюць людзей. І ўсё, я прыйшоў да дырэктара шоу, яна кажа, я цябе выслухала, далажу ў Манрэаль, і мы разгледзім гэту справу. Праз некалькі дзён мяне паклікалі і сказалі, калі хочаш, альбо мы здымаем усе сцягі, альбо мы не можам зняць толькі 2 сцягі. Я кажу, здымайце ўсе. Все, яны напісалі ліст, што нам незручна вешаць гэтай сцягі, хаця ўсё жыццё там, які існавала гэта шоу, былі сцягі. Все, на сцягі не вісяць. Цырк дю Салей такі, як дэмакратыя, цырк без жывотных, свабода, і вось цырк з запашнымі, гэты традыцыйны гэты цырк жывадзёран, дзе такія дыктатары, што гэта такі таксама свет дыктатараў і свет дэмакратаў. І вось для мяне такі вобраз перамогі дэмакраты ў Беларусі, ён таксама будзе адлюстроўваць стаўленне цырка да выкарыстання жывёл у цырку. То бок, калі у нас будзе дэмакратыя, у нас не будзе жывёл у цырку. Перамога. На Кубок Івулі, на Кубок беларускай салідарнасці я вельмі даўно хацеў патрапіць. Я такі, вау, гэта столькі беларусаў, я хачу тут жыць, таму што дзе шмат беларусаў, я хачу наведваць гэта мерапрыемствы. Я ўпершыню за 5 гадоў адчуў, быццам бы я дома і не проста там дзесьці пайшоў пагуляць на раёнчыку, а знаходжуся у такой абстаноўцы, дзе клёвыя людзі, дзе ўвесь беларускі YouTube, Івулін, Пісаренка, Мелказёраў,
Кенерович, Белсад, Чарнуха, познайомився з Чарнуха. Блін, кльовий чувак, кльові люди, ось. Дякую вам усім, що ви зібралися. Я навіть не можу вспомнити всіх, кого я зустрів. Кльові ребята, всі, хто не просто там горує, що все покинули родиму, ми тут все подихаємо, трускавки збираємо тут, допоможіть нам. А люди, які збираються, не глядячи на всі їх там проблеми, вони збираються разом, ще збирають гроші для полізневолених, нагадують, що у нас така проблема. Ось його, нарешті.